Сакрэты сямейнага шчасця раскрылі ў гродзенскім раёне рэкардсменаў доўгага сямейнага жыцця, якія сёлета азначылі залатыя і брыльянтавыя даты, прыняў аграгарадок Луцкаўляны. Да слова традыцыі віншаваць пары з 50-гадовым і 60-гадовым стажам ўжо 13 год. І да гэтага часу падобную прыгожую цырымонію не паўтарылі ні ў водным іншым куточку Беларусі. Рука об руку Станіславу Людміла 50 год. З усім юнымі познайомилися на танцах у сельском клубе. Дзяўчына дачакалася нарачонага з армії, і з того часу яны ніколі не расставаліся. Праз паўстагоддзя сумеснага жыцця сям'я Алексійчык можа даць майстар-клас усім маладажонам. Любовь з одной стороны, вот, уважение, ну что еще. Уступки у вас да. Бывают такие моменты, случаи, что надо уступить. Поддержать. Вот бывает тоже. За 50 лет всякое в жизни бывает. Сакрэт ідэальнага саюза Міхаіл і Ганна Эйсмант бачаць у любові і павазі. А яшчэ ў дзецях, якіх выхоўвалі праз уласны прыклад. Два сыны і дачушка выраслі працавітымі, добрасумленнымі і адкрытымі людзьмі. Мы всю жизнь работали на земле, всю жизнь. Мы своим родителям помогали, потом дети подросли. А муж работал в колхозе, полностью все хозяйство было у нас. Ну, не хочется уже так подробностью все. Большое очень хозяйство было. И дети помогали, мы вот и свеклу, и картошку, и коровы пасли, и все вместе делали. Традыцыі праводзіць свята пад назвай «Сакрэты сямейнага шчасця» ўжо 13 год. За гэты час гісторыі свайго кахання і сакрэты доўгага сямейнага жыцця раскрылі звыш 700 залатых і брыльянтавых пар Гродзенскага раёна. Што цікава, сцэнары свята ніколі не паўтараецца. Свае адметнасці былі і гэтым разам. Многа прыехала дзяцей. Детей, внуков, правнуков, других родственников, даже с Украины у одной семьи, я знаю, приехали, чтобы порадоваться за своих родных, чтобы послушать их истории, потому что праздник и весь концерт, он строится именно на историях, их жизненных историях. Люди, якія здольны заховывать кахание и семейное счастье десятигоддями, сапраўды заслуговывают поваги. У Гродзенском районе об гэтым не забываются и ставят такие пары усім у прыклад. До слова, подобное свято уникальное и не проводится больше нигде у Беларуси. Сёлетняя сустрэча прайшла у аграгарадку Луцкаўляны и объединала 3 брыльянтовые и 25 золотых пар.